Вот так штука. Падаліся хлопцы ў горад. Так было яно, было. Але я застаўся ў вёсцы. Люба мне маё сяло. Мяне, праўда, не забылі дарагія землякі. На рыбалку прыязджалі, на вяндлёўку, на грыбкі. Что-то толькі не было. Хоць далёкі гэта шлях, брат з Архангельску за салам прыязджаў на «Жыгулях». Толькі лета наступае, з цэнтру гулкіх да майго імкнуць села. І пляменнікі, і ўнукі, і стрыечная сестра. Кажуць, добрае мястэчка. Ёсць раскоша і спакой. Тут крыніца ёсць, і рэчка, і целебны сырадой. Мой прасторны дом сасновы не ўмяшчаў увесь народ. Думаю уладзіць прыбудовы і расшырыць агарод. Але не застаў займацца домам. Так, для жарту напісаў. Многім родзічам, знаёмым па вядомых адресах звёў свіней, прадаў кароўку і зараз жыву як свет. У калгасную сталоўку сам хожу я на обед. І дзіўлюся, што за штука? Не чуваць гады уже тры. Ні пляменнікаў, ні ўнукаў, ні стрыечнай той сястры.